Пра што і з кім гаворыць Лукашенка, чым здзівілі беларускія сілавікі, а таксама якія навіны чакаюць беларускіх пенсіянераў і што за выбухі чулі ў Мінску. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Нечаканае інтэрв'ю Александра Лукашэнкі. Сёння ў Палацы Незалежнасці ён правёў вялікую гутарку з амерыканскім блогерам Марыя Науфалам. І самае цікавае тут, што цалкам гутарка выйдзе пазней, але ж Наталя Эйсмонт не стрымалася і пахвасталася тэмамі, пра якія ішла гаворка. І вось тут увага. Сярод тэмаў: перамовы Расіі і ЗША, думкі і пазіцыя Пуціна, прыгожаны вагнераўцы, здзелка па ўкраінскіх нетрах і гэтак далей. Пра Беларусь блогер задаў толькі адно пытанне, і тое не ад сябе, а ад нейкага свайго сябра. То бок выглядае, што на самай справе ён хацеў бы ўзяць інтэрв'ю ў Пуціна, але ж статус у блогера пакуль яшчэ не той. Банальна, нос не дарос. Таму ён і вырашыў задаць пытанне не расійскаму кіраўніку, а яго малодшаму брату, як сам сябе называе Лукашенка. Эйсмонт выклала і некалькі ўрыўкаў. Тут адметна, што Лукашенка ажно 4 разы называе рэдказямельныя металы рэдказямельнымі матэрыяламі, а таксама кажа, што праз тыдзень едзе ў Маскву на чарговую размову са сваім старэйшым братам. Адметна, як прадставілі замежнага госця. Цытата: «Бізнесмен, эксперт у галіне фінансаў, крыптарынка і штучнага інтэлекту, вядучы найбуйнейшага шоу у X, то бок у Твітары». На справе жа Науфала цяжка назваць нейкім вельмі вядомым ці звышпапулярным персанажам, але ва ўсіх праўладных беларускіх медыа таксама адразу з'явіліся вельмі кампліментарныя апісанні госця. Науфала называюць і пратэжэ Ілона Маска, і ўладальнікам 20 кампаній, і як толькі не. Карацей, стандартная сітуацыя. Ого-го, да нас прыехаў важны чалавек ажно з самой Амерыкі. Але ж да персоны лукашэнкаўскага госця ёсць шмат пытанняў, бо рэпутацыя ў маладога блогера даволі неадназначная. Сам Науфал называе сябе інвестарам больш чым у 500 стартапаў, але людзі, якія працавалі з ім ці укладывалі грошы ў яго бізнесы, неаднойчы абвінавачвалі юнака ў невыкананні фінансавых дамоўленасцей. Падобна, што галоўнае дасягненне блогера ў тым, што ён змог атрымаць такога магутнага заступніка, як Ілон Маск. Цяпер Науфал, як і яго заступнік, нібыта ратуе дэмакратыю ў Еўропе і паралельна пашырае фейкі. Ён рэпосціць памылковыя ці адкрыта хлуслівыя допісы пра крамлёўскіх медыа, такіх як Спутнік ці Раша Тудэй, прычым пасля не абвяргае свае памылкі. Тут яны з Лукашэнкам, дарэчы, вельмі падобныя. Замест гэтага блогер называе сябе максімальна аб'ектыўным чалавекам. Тым часам беларускія сілавікі абвясцілі іншае інтэрв'ю Лукашэнкі экстрэмісцкім матэрыялам. Калі што, гэта не нейкі прыкол, а сапраўдная навіна. Справа ў тым, што па заяве Губазік суд цэнтральнага раёна Мінска прызнаў экстрэмісцкімі ўсе акаунты украінскага журналіста Дмітрыя Гардона на ўсіх платформах. Сярод іх і знакамітая гутарка з Лукашэнкам, дзе той клянецца, што расійскія войскі ніколі не пойдуць на Украіну з тэрыторыі Беларусі. Прычым сілавікі папярэджваюць, што за подпіску са спасылкай, перасылку і іншае распаўсюджванне такой інфармацыі беларус можа атрымаць 15 сутак і канфіскацыю тэлефона ці камп'ютара, але ж тое самае інтэрв'ю па-ранейшаму апублікавана на афіцыйным сайце Лукашэнкі. Загадкавыя выбухі чулі ў Мінску. Чытачы паведамілі парталу «Зеркала» пра дзіўныя гукі, якія чулі сёння ў мікрараёнах Азярышча і Новая Баравая. Адметна, што ў Азярышчы часта чутныя выбухі, якія даносяцца з палігона ваеннай акадэміі, які знаходзіцца недалёка, але ж сённяшнія не былі падобныя на звыклыя. Чытачы параўноўваюць іх сілу з выбухам на чыгуначнай станцыі Азярышча ў кастрычніку 23-го года. Пад выглядам звычайнага грамадзяніна журналіст партала «Зеркала» тэлефанаваў у першамайскі раённы аддзел па надзвычайных сітуацыях. Там, праўда, нічога канкрэтнага не адказалі. Маўляў, ніякіх паведамленняў аб выбухах не паступала, таму ўсё окей. Далей цытата: «Калі б нешта адбылося, то вас бы ўжо апавясцілі па тэлевізары і навінах. Усё добра, не хвалюйцеся». Канец цытаты. Праўда, пра выбухі ад беспілотнікаў, напрыклад, па тэлевізары і ў навінах нічога не казалі, нават калі пасля і прызнавалі праблему. Так што працягваем разбірацца. На момант нашага выпуску яшчэ не было вядома, што дакладна выбухнула і дзе.
Добрыя і дрэнныя навіны для беларускіх пенсіянераў. Міністрка працы і сацыяльнай абароны Наталья Паўлючэнка расказала, што ўжо ў гэтым годзе некаторыя беларусы пачнуць атрымліваць так званую другую пенсію. Гаворка ідзе пра запушчаны паралельна з наяўнай пенсійнай сістэмай механізм добраахвотнага страхавання дадатковай назапашвальнай пенсіі. Робіцца гэта па формуле 3+3, калі і наймальнік, і працаўнік адлічваюць па 3% ад налічанай работніку зарплаты на яго асабісты рахунак у страхавой кампаніі. Чыноўніца кажа, што сёлета па такой сістэме пачнуць атрымліваць грошы 47 чалавек. Цытата: «На канкрэтных прыкладах, на канкрэтных людзях, на жывых гісторыях мы пакажам, як гэтая сістэма працуе і як яна будзе развівацца». Канец цытаты. Агулам жа па такой схеме ў Беларусі заключана 46 тысяч дамоў. Акрамя таго, з гэтага года павысіўся мінімальны страхавы стаж, патрэбны для атрымання пенсіі. Было 19 гадоў і 6 месяцаў, а стала 20 гадоў. Нагадаем, што беларусы, якія не выпрацавалі страхавы стаж паводле новых правілаў, трапляюць у пенсійную пастку, то бок яны не могуць прэтэндаваць на працоўную пенсію і ім могуць прызначыць толькі сацыяльную, мужчынам 65 гадоў, а жанчынам 60. Пры гэтым стандартны пенсійны ўзрост гэта 63 і 58 гадоў адпаведна, то бок людзям, якія трапляюць у пенсійную пастку, плаціць будуць менш, але працаваць ім прыйдзецца на 2 гады больш. Калі што, цяпер сацыяльная пенсія складае 223 рублі альбо 68 даляраў. Дарэчы, некаторыя беларусы, якія трапляюць у пенсійную пастку, не пагаджаюцца з такой сітуацыяй і ідуць адстойваць свае правы ў судзе. Пра такі выпадак напісаў партал «Зеркала». Мінчанка пайшла ў суд, бо ёй у стаж не залічылі працу ў некаторых арганізацыях, у тым ліку ў парафіі храма і прыватнай фірме. Суд у выніку заняў бок дзяржаўнай службы, і жанчына будзе атрымліваць толькі тую капеечную сацыяльную пенсію. Новая бяда ў Сергея Чалага. Вядомага эканаміста і палітычнага аналітыка цяпер будуць завочна высяляць з мінскай кватэры. Аказалася, што жытло было арэндным, таму дзяржаўная арганізацыя, якой належала кватэра, падала ў суд. Патрабаванне ў яе простае – прымусова выселіць спадара Чалага, але ж з прадастаўленнем яму нейкага іншага жытла. Якога, праўда, чыноўнікі не ўдакладняюць. Тут нагадаем, што з 21 года Сергей Чалы жыве за мяжой. У восені 23 года ў рамках маштабнай крымінальнай справы супраць каардынацыйнай рады апазіцыі у мінскую кватэру Чалага прыйшлі сілавікі. Яны паказальна разграмілі жыллё і закідалі яго смеццем, а ў 24 годзе лукашэнкаўцы абвесцілі Сергея Чалага ў міждзяржаўны вышук. Чыноўнікі прыдумалі, як прымусіць беларусаў купляць беларускія тавары. Цяпер Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю абяцае ўвесці спецыяльную праграму. Яе сутнасць наступная: меры падтрымкі для беларускіх вытворцаў і абмежаванні па ўвозе тавараў за мяжы. Акрамя таго, улады збіраюцца праводзіць, цытата, кантрольныя мерапрыемствы для недапушчэння неабгрунтаванага ўвозу тавараў. Але ж што такое гэты неабгрунтаваны ўвоз тавараў, пакуль не вельмі зразумела. Але падобна, што чыноўнікі хочуць максімальна абмежаваць гандаль замежнай прадукцыі. Тыпу, калі ёсць беларускі аналаг, то прадавайце яго. Як канкрэтна будзе дзейнічаць гэта ўсё і якое будзе пакаранне, улады пакуль таксама не кажуць. Адметна, што чыноўнікі Лукашэнкі даўно змагаюцца з імпартам, аднак насуперак іх намаганням доля беларускай прадукцыі ў гандлі з кожным годам не расце, а толькі памяншаецца. Наваполацкі маньяк. Гэта праўда ці выдумка? Апошнімі днямі ў сацыяльных сетках з'явіліся ананімныя паведамленні пра таямнічага забойцу ў Наваполацку. Пішуць, што нібыта ўжо ёсць 3 ці 4 ахвяры – мужчыны і жанчыны, якіх знайшлі павешанымі. У выніку сітуацыю была вымушаная афіцыйна каментаваць беларуская міліцыя. Сілавікі падкрэсліваюць, што гэтая гісторыя чыстай вады фейк, падман і чыясьці хворая фантазія. Няма не толькі маньяка, але і нават выпадкаў падобных гвалтоўнай смерці, цытата. Інфармацыя аб якіх-небудзь падазроных асобах, якіх можна было б назваць маньякамі, і іх злачынных замахах у міліцыю таксама не паступала. Вясковец з Глузскага района стрэліў сабе ў галаву і выжыў. Гісторыя увогуле ці то трагічная, ці то камічная. Мужчына меў вялікія праблемы з алкаголем, і аднойчы ўвечары яго сужыцелька прыйшла дадому і ўбачыла каханага без прытомнасці на канапе, якая стаяла на дварэ. Жанчына падумала, што той, як звычайна, добра паддаў і адключыўся, таму спакойна пайшла спаць. Але ж раніцай яна звярнула ўвагу на хрыпы і кроў у вобласці галавы свайго кавалера і выклікала хуткую дапамогу.
цяжкім стане мужчыну даставілі ў бальніцу. Медыкі выявілі ў пацыента адкрытае пранікальнае раненне галавы і іншароднае цела ў цемянной вобласці мозгу. Усё было сур'ёзна. Мужчыну нават перавялі ў мінскую бальніцу, дзе з яго галавы дасталі кулю, а пазней сталі вядомыя і падрабязнасці. Прыяцель пацярпелага распавёў, што падчас застолля той паказаў яму сваю самаробную агнястрэльную зброю і пачаў круціць яе каля скроні. Але ж падчас гэтай дэманстрацыі мужчына выпадкова стрэліў сам сабе ў галаву і упаў на канапу. Адметна, што яго напалоханы сабутэльнік не стаў выклікаць хуткую ці міліцыю, а ціхенька сабраўся і пабег дадому. Пасля у госці завітаў іншы вясковец, які ўбачыў наступную карціну. Гаспадар хаты валяецца на дварэ без прытомнасці, а на стале ляжыць нешта падобнае на пісталет. Нядоўга думаючы, госць забраў зброю і пайшоў па сваіх справах. Пазней мужчына выкінуў той пісталет у сажалку. Фінал гэтай дзікухі дык і ўвогуле нечаканы. Пацярпелага вяскоўца працягваюць лячыць, а апошні яго прыяцель, які забраў самаробны пісталет, атрымаў у плечы крымінальную справу за незаконныя дзеянні са зброяй. І цяпер яму пагражае ажно да 7 гадоў калоніі. Працягваюцца палітычныя суды. Бізнесмена з Гродзеншчыны будуць судзіць за паклёп на Лукашэнку і распаліванне варожасці. Мужчыну завуць Віталь Пятрэнка, і яму 46 гадоў. Спачатку ён спецыялізаваўся на сэндвіч-панелях для будаўніцтва дамоў, а з 18 года ўзначальвае кампанію з назвай «Еўрапейскія будаўнічыя тэхналогіі». Невядома, калі Віталя затрымалі, але сацыяльныя сеткі перасталі абнаўляцца ў сярэдзіне верасня 24 года. Апошні яго апдейт – гэта відэа з адпачынку ў Грузіі. З таго часу Пятрэнка нідзе не онлайн. Дзе і як яго затрымалі, таксама невядома, але 10 сакавіка мужчыну будуць судзіць у Гродзенскім абласным суде. Пятрэнку пагражае да 6 гадоў калоніі. А ў Мінску за ўдзел у пратэстах будуць судзіць 74-гадовага Вячаслава Шаўліка. Імаверна, што цяпер ён знаходзіцца за кратамі, бо ў сацыяльных сетках мужчына даўно не быў онлайн. Цяпер яму пагражае ад хатняй хіміі і да 3 гадоў калоніі. Іншага беларуса пасадзілі за мяжой па вельмі незвычайнай справе. Ён ледзь не збіў на скутары вядомага святара. Сама гісторыя адбылася яшчэ ўлетку 23 года ў Рыме. Тады святар Дон Антоніа Калучыя, вядомы як змагар з наркамафіяй, праводзіў чарговы марш у падтрымку законнасці. Святар агітаваў жыхароў змагацца з распаўсюджваннем псіхатропаў, заклікаў моладзь сысці з вуліц, займацца спортам і зарабляць легальна. Але ў нейкі момант на пешаходным пераходзе паміж святаром і ураджэнцам Беларусі, які ехаў на скутары, адбыўся абмен словамі. Пасля гэтага транспартны сродак паскорыўся і памчаўся на служыцеля царквы. Далей пачалося сапраўднае кіно. На шляху матароллера устаў агент суправаджэння, прыстаўлены да Калучыя з прычын пастаянных пагроз. Гэтага агента збіў скутар, але нягледзячы на атрыманыя траўмы, ахоўнік паспеў двойчы стрэліць у беларуса, патрапіўшы яму ў прадплечча. Затым жа адбылася бойка, падчас якой нашага суайчынніка затрымалі. Яго і пацярпелага ахоўніка адправілі ў бальніцу. Тым часам у скутары пры аглядзе выявілі шырокі нож для раздзелкі мяса і малаток. Магчыма, што выпадак кваліфікавалі як замах на забойства. Адвакаты, праўда, казалі, што пра замах на забойства не можа быць і гаворкі, і вінавацілі ва ўсім збег абставінаў. Паводле іх версій, паміж разгарачаным яздой беларусам і Калучыя адбылося банальнае непаразуменне, хто каго збіраўся прапусціць. У выніку беларуса цяпер асудзілі на 3 гады турмы. Пра яго вядома няшмат. Раней мужчына ўжо меў праблемы з законам праз наркотыкі. Ёсць даныя, што яго маці па нацыянальнасці беларуска, але самога беларуса ў італьянскіх СМІ называлі Серджа. Таксама пісалі, што ён быццам бы ўжо некалькі гадоў не жыве з бацькамі, але нідзе не працуе. Беларускі рататуй. Проста ў вітрыне слонімскай крамы Алмі заўважылі махнатага ласуна. Мы ж дэгуставала пірожныя сярод белага дня, не асабліва палохаючыся пакупніку. Відэа выклалі наведнікі крамы, але ж ці звярнула на ролік увагу санстанцыя, пакуль невядома. Новая радзіма Валерыя і Веранікі Цапкалаў. Апошнім часам гэтая вядомая пара жыла ў Грэцыі, бо Вераніка Цапкала знайшла там працу ў кампаніі, якая стварае штучны інтэлект. І па ўмовах былая паплечніца Ціханаўскай павінна была там знаходзіцца фізічна. Цяпер жа сітуацыя змянілася. Як паведамілі нашай Ніве дзве крыніцы, сям'я Цапкалаў урэшце легалізавалася ў Албаніі. Тут Валерыя Цапкалу паклікалі кансультантам у мясцовы аналаг парка высокіх тэхналогій. Нагадаем, што такі парк ён узначальваў у Беларусі, прычым кіраваў ім ажно 12 гадоў. Вось такія навіны чацвярга.
Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы завтра.